Вітаю, гэта Белконтент. І сёння у нас зборачка. Такая цалкам поўная, все, з чаго мы соберем цэлы кампутер. Ну, пачнем. Корпус Phontex XT View. Потым працэсар Ryzen 7500F. Мацярынская плата MSI Mach B650 Tomahawk Wi-Fi. 1 терабайт SSD-шник Kingston Fury Renegade. З буфером все як трэба шыкоўна. Вось самае каштоўнае, што ў гэтай зборцы, напэўна, гэта памяць, якую там прыйшлося выгрызаць. Знаходзіць это вось сюда Viper Venom Patriot. Кулер напроц Peerless Assassin 120 SE White RGB. Замоўца хацеў, каб кампутер быў цалкам белы, але за цалкам белы там пераплата недзе 200 евро за відэакарту, за мацярынскую плату. Ну і яно таго не каштавала, таму вырашылі спыніцца на чорна-белым варыянце. Блок сілкавання XPG Core Reactor 2 VE 750 Вт. Набор вентылятараў. Гэта для таго, каб відэакартцы не было горача, яны ўніз корпуса стануць. Thermalite TL S12RW. Ну і самая дарагая частка гэта Asus GeForce RTX 5070 Prime. Ну, напэўна, адна з самых лепшых і збалансаваных відэакарт. Ціхая, холодная і файная. Вось, неяк так. Пачнем тады распаковваць корпус і зараз пакажу яго бліжэй. Вось працягваем такі прыгажун гэты. Што з цікавага, шкло у нас загартаванае спераду, збоку. Кнопкі, я так разумею, рэгулявання вентылятару, яны прыемна так шчолкаюць, ну не танныя, не абы што. Нічога тут пад панеллю не прыгінаецца, як это бывае. Type-C, USB, один порт. Раздым для наушникаў, мікрафонаў спалучаных, reset і power. Далей, што мы бачым? 3 вентылятары у комплекце, беленькія, DRGB. Знізу, бачыце, ёсць захоп паветра. Сюды мы паставім вось гэтыя Thermalite вентылятары, каб яны добра запампоўвалі паветра да відэакарты. Гэта вельмі эфектыўна і вельмі моцна зніжае тэмпературу як на мацярынскай плаце, так і на відэакарце. Вось. Так, з гэтага боку ўжо нічога, тут голая сценка, а не, з вентыляцыяй. Ну, гэта зразумела, таму што вентылятары адсюль забіраюць паветра. Ножкі з пенаматэрыялам. Тут у нас, бачыце, накатаныя галоўкі ідуць на левым баку і на правым баку. Так, месца для блока сілкавання, все класічна гарызантальна усталявана. Так, яшчэ з цікавага, што гэта корпус гэты падыходзіць да мантавання мацярынскіх плат са схаванымі на заднім баку партамі. Там Project Zero от MSI, у Asus там BFV, по-моему, называются. Такие вось рэчы. Ну што, полезли глыбей паглядзім. Ну, цалкам уражанне вельмі добрае. Ён даволі такі сабраны, нічога не люфтыць. Сталь добрая, шкло таксама. Ну, мне падабаецца пакуль што. Вось так ён выглядае са знятым бокам. Вентылятары фірмовыя Phontex PH-F12, F120, M25. PWM, яны 4-пінавыя. Тут у нас подключэнне Type-C, я бачу. Аудыё, вось гэтыя 4 піны, USB 3.0. Все як трэба. RGB вось гэта подключаецца у нас піны, тут такая подключэнне, подсвятленне якраз. Тут у нас ось ідзе фірмовая скрыначка, там з усякім начыннем. Яна з накатанай галоўкай, гэта кошык пад 3,5 дюймы жорсткі дыск. Во.
Таксама з пазітыўнага, што можна адзначыць тое, што здымаюцца правады, напрыклад, на кнопкі. Это даволі зручна. І ўсе правады белыя, без чорнага колеру, сцягнутыя вось так. Забыўся яшчэ сказаць, што тут такі фильтр под блоком сілкавання ёсць. Ён дастаецца толькі назад. Ну, спереду тут глухая стенка. Нічога больше нема. В комплекте я достал эту коробочку. Тут комплект стяжек для кабель менеджменту, болтики хромированные. И вот бачно, что гэтыя болты хутчэй за ўсё пойдуць да вентылятараў, якія пойдуць уніз. Бо яны прапрыетарныя, не універсальныя. Ну, з одного боку гэта добра, з другого лепш не губляць. Тут у нас мануал. Там QR-коды всякие и Nike Attention. А мы протягиваем. Процессор у нас самый, что ни на есть, народный. Ryzen 5 7500F. Без удобунаванай графики, ну, але это вельмі добра дазваляе сэкономіць. В принципе, для 5070 это процессора больше, чем як дастаткова. Это я падрыхтаваў месца, каб достать материнскую плату, ну, из-за того, что у меня рука одна, а нема ніякага мацавання такого, каб на голову пришапіць. Я зараз яе просто достану, и мы с вами яе разгледзім. На пакете бачыце пломба. Ну и так было бачно, что ніхто сюды внутрь яе не залазіў. Это сразу з-пад пленкі. Глядзім, ну тут нічога особо не бачно, все будзе бачно, калі мы здымем яе. Ну ось так яна выглядае. Чорненькая такая прыгажунька, я б сказал. Першай справай мы будем ставить NVMe. Ну и потом астатнее. Процессор, память, наверх кулер. Вось. Основный слот PCI-Express. У нас тут стаіць ужо адразу I/O панель. Ну гэта для материнских плат вышэйшага класса. Что еще сказать? Другі слот таксама у нас ідзе з радыятарам, што вялікі плюс. Трэці слот без радыятара, але ў трэцім слоце я бачу хуткараздымныя мацаванні для SSD, што таксама плюс. Ну і хутчэй за ўсё пад гэтым у нас тут два вінты, і пад ім хутчэй за ўсё таксама будзе хуткамацавальны кронштейн. Вось чипсеты, радыятар, яны такія холодненькія. VRM ахалоджваецца. Ну, карацей, гэта мацярынская плата, калі яна каштуе як сярэдняя на B850, але з дрэннымі кампанентамі, самымі таннымі кітайскімі, то гэта плата на B650, не на 850. Яна цалкам апраўдвае той же самы кошт. Лічы, гэта самы, ну, такі рацыянальны варыянт, калі не трэба гнацца за B850, улічваючы, што у нас 7500F, то гэтага цалкам будзе дастаткова, ну і потым можна будзе і працэсар памяняць таксама, калі прыйдзецца. У скрынцы у нас некалі раней это ўсё па-іншаму было запакавана, зараз такі вось кардонны кусок не патрэбны, лічыце. Так, EU Regulatory Notices. Так, ясно. Quick Installation GUID. Ну, гэта зразумела для чаго. Можна тут QR-чик адсканаваць і паглядзець это на відэа. Так, у нас ідуць болтик хутказдымны, вось гэты, который уставляецца. Один и другі. Раз, два. Два кронштейны. Чаму, правда? Мажліва, яны зразумеў. Гэтыя балты ідуць тады, калі у вас уласны радыятар, каб не прыкручваць родныя на месцы. Такое бывае. Стыкеры для пазначэння правадоў такія прыгожыя, з матавым такім
водблескам, набор лепачак, налепачкі, гляньце, якія там з гэтымі фірмовымі іх дракончыкамі, цмокамі, прабачце, з цмокамі. Шаутаут, нейкая бонусная кніжка з нечым. Ёсць. 2 кабелі SATA, калі патрэбна нешта падключыць, і 2 антэны ззаду, якія падключаюцца у нас вось сюды. Вось такі комплект. Ну, не сказаць, што ён некалі, канешне, гэта ўсё было багацей, але тады зусім іншыя часы былі. Зараз все так мінімалістычна, ўжо нават ніякіх ні дыскаў, ні флешак не кладуць, усё пампуюць з інтэрнэту. Ну што ж, я ўжо... Тут трэба 2 рукі. Я прыкрыў упаковочку з SSD. Это Kingston Fury Renegade. Звычайна, это топавы флагманскі PCI 4.0 SSD-шнік у Kingston, але у яго быў канкурэнт, які таксама завецца народным, Kingston KC3000. І вось усе куплялі KC3000. А фурык, ну, ён быў даражэйшы, але моцна не адрозніваўся, і яго звычайна не куплялі. А зараз ось атрымалася яго знайсці за вельмі добрыя грошы. Вось Міка. Урур, не скінь мне гэту. Толькі кошачка. Камеру не павалі. У нас тут небяспека. Мне трэба працаваць, дарагая моя. Ідзі да сябе, вось пасядзі на эту. Пайшлі, я цябе пасаджу. Это не для котикаў. І ты блізка, я тут таксама. А вось, прабачце, што тут у нас уступ з коткай. Дык вось, гэта адзін з лепшых SSD-шнікаў ад Kingston, ну і ён яшчэ выйшаў у нас танным. 99 евро, калі у нас это шаленство пачалося з памяццю. Это ўсё вельмі недобра. Бліжэй на яго паглядзець. Зверху у іх у Kingstonаў, як у KC3000, так і у фюрыкаў ідзе графенавая, як яны называюць, пласціна. Во. Ну і так ён цалкам хуткі, з драм-буферам, самае галоўнае па сістэму, тое, што трэба. Пакуль што 1 тэрабайт, потым, калі чалавек захоча, зможа дадаць яшчэ аб'ёму. Так, пакуль яго адкладаем. Так, і займаемся нашым раздымам. Так. Радыятор мы знялі. Так, што мы тут бачым? Ага, хутказдымнік у нас тут таксама стаіць. Прыбіраемся. Так, все як трэба. Мяне, дарэчы, на маёй больш дарагой на Edge Wi-Fi, коробка, ад якой унізе, у яе было па-іншаму, было танней зроблена, чым тут, я вам скажу. Хоць яна па класу здавалася б вышэйшая. Вставляем под вуглом у 30 градусаў приблизно. Так, стал и зачиняем хутказдымнік наш. Все, ён на месте. Диск мы поставили, вертаем радиатор назад, где, кажуть, росло. Галоўная памылка ўсіх пачатковых людзей, якія пачынаюць там займацца, не зняць налепку вось тут, а потым дзівіцца, чаму перагрываецца SSD.
Вертаем назад радыятар, абавязкова знятая наклейка, налепка засцерагальная. Ничего моцна не притискаем. Адчулі, што супраціўленне скончылася і все, спыніліся. Все. SSD усталяваны. Працягваем усталёўку. У нас на чарзе зараз працэсар. Каб паставіць працэсар на AM5 сокеце, нам адразу патрэбна гэты сокет вызваліць таким чынам і падняць яго. І тут быць вельмі і вельмі асцярожнымі, таму што калі сюды у ножкі скінуць, напрыклад, працэсар сам моцна, ці адкрутку, ці яшчэ нешта, ну, ўсё лічыце, гэта гамон. Потым мы глядзім на вугалок, які звычайны ідзе. На працэсары гэты вугалок, бачыце, залацісты такі паказаны. Ён накіроўваецца ў верхні, атрымоўваецца, калі глядзіць, у нас верхні левы вугол. І працэсар нам трэба сюды акуратненька пакласці, што мы, власна, і робім. Яго не трэба прыціскаць, яго не трэба тут нічога з ім рабіць асаблівага. Ён у вас лёг, як нарадзіўся. Тут, якщо адно ён рос заўсёды. Ніякіх рухаў. Для таго, каб памыліцца, тут ёсць ось такія, як кажуць, ад дурня абароны. Ну, ты б не перакуліць, але бывала такое, што ён туды трапляў. Таму ставім правільна. Ну, памыліцца цяжка, але, як кажуць, можна. Во. Што мы далей робім? Зачыняем гэту крышку. Можна адразу яе зняць, канешне. Ну, модна рабіць так. Ну, гэта, в прынцыпе, нічога дрэннага нам не дае. А вось. І мы проста яго заціскаем. Яна ўжо знялася. Крышку эту вечка не выкидывайте, тому что оно звычайно потребно для гарантии. Не зусім зручно. Готово. Працэсар у нас на месцы. Потым яго пратру яшчэ ізапрапілавым спірытусам. Працягваем. Далей мы будзем з вами стаўляць памяць. У нас народны таксама варыянт. Гэта Patriot Viper Venom DDR5 6000 МГц CL30. Ну, гэта стандартнейшая, самая стандартная памяць для AM5 и DDR5 AMD. Ну, нічога там, павелічэння сэнса частоты особага не мае для Ryzen'аў. Вось CL30 гэта той, ну, залаты баланс, які можна набываць. Менш там 28 CL бывае, ну, але яны ўжо значна даражэйшы. Каб паставіць памяць, трэба уставіць яе ў слот. Ну, перад гэтым раскрыць ось гэтыя лапкі. Вось, калі вы правильно уставілі, яна нікуды тут не дзенецца. І трэба яе націснуць, каб яны гэтыя лапкі прыйшлі ў патрэбную пазіцыю. Так, мяне пружыніць мачарынская плата, раз. Таму што скрынка пружыніць, два. Шчоўкнула, все, надзейна. І таксама уставляем і другую. Все. На месцы. Проверили. Памяць у нас усталявана. Наступны крок. Это будзе
усталёўка працэсарнага кулера. Зараз таму я падрыхтуюся да гэтага, каб яго ўсталяваць. Наш Thermalright Peerless Assassin трэба будзе зняць арыгінальны кронштейн. Вось гэта. Што мы, уласна, і зробім. Гэта робіцца вельмі проста. Ён выкручваецца, ну, дакладней, две гэтыя паловы выкручваюцца, і сюды мы будзем закручваць ужо фірмовае мацаванне для кулера Thermalright Peerless Assassin. Тут усё проста. Откручиваем и здымаем. Працягваем. У нас зараз анбоксинг Peerless Assassin 120 SE White RGB. Ён, конечно, по вышыні под камерой маю не подлазіць. Ну, але я паспрабую. Що ж. Достать отсюда аккуратно. Вы себе в монитор не усадить, бо будзе крыўна, калі я его пашкоджу. Так, ёсць. Ну, тут вы бачыце, картон такі недарагі зусім, але самі вентылятары Thermalright, вось, прыгожак сказаў. Гэтыя вентылятары, пэўна, лепшы варыянт на рынку, калі няма танных кітайскіх ID-кулінгаў. Вось, ID-кулінгаў у Літву не возяць, таму мы купілі Thermalright. Дарэчы, год таму Thermalrightаў таксама ў Літву не вазілі, і іх толькі можна было замовіць з Амазону, уявіце сабе. Тут мы маем што? Радыятар сам. Так, тут камплект мацавання ўсярэдзіне. Бачу мануал з кітайскай мовай. Дарэчы, надта шмат кітайскай нейкай мовы там, ці па-японскі. Так, тут ужо ўсё прыгажэй крыху. Так, гэтыя я выкідаю ўніз. Кордонки, бо яны нам пакуль не патрэбны. Так, іх файныя вентылятары. Гэта з ARGB будзе, таму што Раймунд захацеў, каб яму было прыгожа, і будзе прыгожа. Я думаю, спадабаецца. Тут будуць RGB вентылятар на кулеры, 3 вентылятары будуць унізе стаяць RGB-шныя Thermalright. Ну і родныя фантексы, якія ў іх стаялі. Все, мы ўсё дасталі. О, так, вось наш Thermalright. Лепш за ўсё было б, конечно, каб у нас уся сістэма была белая, але паўтаруся. За біглы колер, ну зусім, аддаваць 200 евро чыста за колер, ну, конечно, там другая была мацярынская плата, другая відэакарта, але, ну, як па мне, гэта зусім неразумна і бессэнсоўна. Ну і гаспадару таксама, я думаю, гэта не патрэбна. Вось ён такі бялюткі, як снег, які выпаў у нас. Вельмі заўтра будзе бура нейкая нават. Абяцаюць, не вельмі добрае надвор'е. Ну, але ж, лічы зіма. Вось так, ёсць. Ну, мы паглядзелі, радыятар, ён пафарбаваны. Знізу таксама некалі будзеце ставіць, некалі самі. Не забывайцеся знімаць гэту налепку, бо людзі часта забываюцца яе зняць. Калі ўжо ставіць на тэрмапасту. Во, такі вось ён. З фірмовымі надпісамі, цеплавымі трубачкамі запаянымі. 6 цеплавых трубак, якія, бачыце, літарай U праходзяць праз падэшву і ідуць наверх. Вельмі эфектыўны кулер будзе, не сумняюся, што холодна, я яшчэ яго аптымізую, наладжу крывую, каб ён ціхенька сабе працаваў з максімальнай эфектыўнасцю і будзе прыгажосць. Ну і вентылятары. Так, гэта у нас TLC12CWS. Ну, гэта зразумела, знаёмая мадэль. Цэшка. Ну, яны самі па сабе неблагія. Thermalright, калі вы будзеце нешта сабе абіраць, глядзець,
Звярніце на іх увагу. Яны ёсць эскі, сайленты. Вось тыя, которые будуць стаяць унізе, гэта будуць рэверсіўныя эскі. Ну, таксама на іх асобны агляд у мяне дзе быў. Ось, я іх потым пакажу, калі ўключу. Яны прыгожыя, у іх таксама падсвятленне такое, і самі яны вельмі ціхія. Гэта я вам гарантую, і каштавалі невялікія грошы. А Раймундусы, дарэчы, яны на дзень народзінаў ад мяне. Ну, і вось нумар 2. Тут у нас мацаванні. Ну, ўсё як звычайна, для M4, M5 і для Intel. Яны па колеру адрозніваюцца, будзем іх монтаваць. Бэкплейты для Intel, гэта для AMD не патрэбна. І вось гэтыя ножкі, падставкі, ўсё гэтак далей. Скобы для вентылятару. Все гэта мы прычэпім. Adata XPG Core Reactor 2 VE. Пэўна, гэта самы збалансаваны, недарагі блок сілкавання на сёння ў Еўропе. У Беларусі там ёсць First Player, такі кітайчык, але гэта ўсё ж XPG Adata, і ў ім вельмі добрае начынне за свае грошы, таму што ўсё, што не лепш, каштуе даражэй. Antex, AMP там 750-850, Lian Li Edge, вось, яны значна даражэйшыя. Тое, што адразу ў галаву прыходзіць. Ну, у іх там ёсць нюансы свае, яны даволі неблагія, але гэты блок самы збалансаваны. Не вельмі прыемна, што ў іх няма у белым варыянце. Ёсць іх ранейшая рэвізія была без VE. Просто XPG Core Reactor 2 ранейшы. Там былі белыя колеры. Чаму яны ў новай не зрабілі? У мяне адказу няма. Трэба іх саміх пытацца. Але гэта вось тое, што варта тых грошай, якія хочуць недзе 80 нечым еўра, по-моему, под 90. Так, таксама я асцярожна открываю. Што мы тут маем? Паверкорд. Нейкія смаколікі, сілікагель. Так, 4 вінчики, каб прыкруціць да корпуса. Так, гэта мы паглядзелі. Quick Start. Ну, тут, в принципе, все будет просто. С блоком никаких нюансов не будет. Тут проводы уже идут без модной зараз оплетки. Такой, которые с тканины. Все довольно просто. Таким вот целый пакет. Килограмм проводов. Ну, нам вообще не спотребится. Так, и они у нас хаваюць гэтыя яечныя шкарлупкі, сам блок. Ну, дарэчы, блок выглядае на гэтым усім фоне вельмі прывабным. Ось такі прыгажун. Ён кампактны, 120-ка кулер. Я б сказаў, нават даволі сціплы, але цяжкаваты такі. Больше, ну, килю докладно есть. 80 плюс гольд, Кибернетикс гольд, 750 ватт. Ну, гэтага блоку хопіць на 50-70 лёгка, ну і нават 50-70 я з ім таксама запрацуе, але ўжо будзе недзе на мінімальных паказчыках. Цалкам модульны, все падпісана і зразумела. Бачыце мазерборд, вось гэта. CPU VGA вось гэта. Яшчэ вось блок на 3, бо таму што бываюць у Radeonаў у 9070 XT, там 3 піны ідзе пад сілкаванне. 12 вольт 2 на 6, который нам спатрэбіцца, который трэба вельмі добра падключаць. І вось SATA і Molex. Это на ўсё астатнія правады. Ну, каротенькі агляд. Тэставаць яго ў мяне няма ніякага абсталявання, сродкаў, таму паверым таму, што пішуць у інтэрнетах. Во. Ну, людзі іх разбіралі, глядзелі кандэнсатары. Усё гэта з гэтым блокам добра. Хацеў вам паказаць, што знайшоў у гэтым корпусе
ачмурэннага за свае грошы. Ім ёсць недахоп, гэта фурнітура з мягкага металла. Ну, канешне, улічваючы тут 3 вентылятары ўжо ёсць, улічваючы, што тут усякія падсвятленні, гляньце, якія ачмурэнныя правады ідуць на Type-C. Мякенькі, плоскі, яны нічога не выгінаюць, яго падключыў з таго боку і ўсё. Блін, гэта фантастыка. Ну, акрамя таго, што яны белыя. І гляньце, які мягкі провод для USB 3.0. Просто во, цуд. Не дубовы такі, як гэта, як большасць робіць. У фракталы дубовыя, у ZXT вось я збіраў, ён таксама там дубовы, а гэта во просто бомба. Яшчэ забыўся вам паказаць, што тут верх гэта пылавік. Бачыце? На магніціках. Во, таксама крутая рэч. І карацей, тое, што я бачу, сістэма будзе вельмі прыгожая ў ім. Калі зрабіць белае падсвятленне, у чорна-белым варыянце гэта будзе прыгожа выглядаць. Ну, мне так пакуль што здаецца. Так што вось так, працягваем зборку. Ну што ж, засталося паставіць відэакарту. І можна будзе падключаць, тэставаць. Всё сабрана, ось так прыгоженька атрымалася, акуратненька з гэтага боку. Ну там я яшчэ, калі ключу праверу, ўсё пападцягваю. Самая вялікая дэталь сёння пасля корпуса. Відэакарта Asus Prime 5070 RTX. Такая вось будзе прыгажунка. Тихая, холодная, самая, ну, одна з самых беспраблемных картак. Я думаю, што з ёй не будзе ніякіх праблем. Ну, у 5070 ёсць одна такая рэч, якая завецца Coilvine. Типу, калі гудуць дроселі пры нагрузцы звыш высокай, напрыклад, калі вы там Counter-Strike якім-небудзь дадзіце 300 FPS, то дроселі могуць запішчэць, загудзець, ну, по-рознаму. Гэта на 5070 сустракаецца, на 5070 Ti і не з'яўляецца гарантыйным выпадкам. Ну, спадзяемся мы заўсёды на добрае. Мы будзем думаць, што нічога такога у нас быць не павінна. На гэту картку шмат аглядаў у сеціве ёсць. Таму падрабязна яе разглядаць не будзем, таму што тым больш это кампутер для чалавека. О, гляньце, што тут цікавае. Нейкі надпіс. PAP 20 колекцыённая карта. Гэта нейкая калекцыйная ці што? Это цікава. Можа тут зараз будзе які сюрпрайз у сярэдзіне. Ой. А, где тут вверх? А, во. Это типу стилевая такая упаковка, так она тому и зовется. О, черная тут еще. Ай, класс. Asus. Asus. Тут, певно, документы. Я не полезу, потому что видеокарта не моя. Нам главное ее усталяваць. Ну и вот, что мы тут бачим. Саму видеокарту. Пенный это поролон кладем. У нас пераходник. Так, что это? Стрэп Asus. Нешта можу стылёва ім прыкруціць, перацягнуць. Такі ось. Ну не ведаю, ці будзе яму прымяненне, але паглядзім. Не будзе, дык будзе чалавеку у гаспадарцы кулямёт спатрэбіцца. Ну вось пераходник это на 12 Вh-Power. Мы яго не карыстаем, таму што у нас на блоку сілкавання гэты пераходнік ёсць. І ўсё, і сама відэакарта. Так, ну адразу, конечно, яна ўражвае. Матка боска, яна велічэзная. Я думаў, што моя 3070 велічэзная.
А гэта 50-70, а што тады? Што тады, калі гэта 50-90? Так, бачыце, таксама пломба цэлая. У Еўропе наврад ці нехта іх падменьвае. О! Так, ну мы яе і дасталі. Ну, шчыра кажучы, я на ўзборках людзям яе раяў, і яна файная. Ну вось, ну так бярэш рукі, маеш рэч. Правда, верхняя пластына, хутчэй за ўсё пластикой, не холодная. А можа алюміній, магу памыляцца. Плёначкі ўсе гэтыя здымем. Нават налепкі, бачыце, Asus Prime, нават тут налепка ёсць. Все у нас прикрыто, радыятор такі тоўсценькі, цеплавых трубак, ну я бачу 4, а тут у нас 1 HDMI і 3 дысплей порты. Металл такі рыфлёны, ці гэта плёнка? Не, гэта плёночка. Тут ёсць BIOS, бачыце, мод PQ, ціхі і тыпу прадукцыйны. Ну добра, тады усталёўваем, збіраем і правяраем, включаем, што у нас атрымаецца. Агляды на гэтым, напэўна, сёння ўжо ўсё. Потым пакажу вам камплюхтар. Ну што, вось усё, глубокая ноч. Сістэмнік гатовы. Пакуль што ён працуе, ўсе гэтыя пацвятленні. Гэта ну, стоковый вариант, потому что он зараз убился. Все добро, все запрацавало, никаких проблем. Я думаю, будет цудоўная система, долго будет радовать Раймунда продуктивностью высокой, тишиной. Завтра еще система, оптимизация биоса, оптимизация кривых усіх. Ну и довести до конца. Ну и кабель менеджмент. Коли все протестую, все тесты прогоню, не будет никаких проблем, тогда я просто беру, роблю кабель менеджмент и все, на этом будет скончено. Тут цікавая асаблівасць, што ў корпусе своя RGB подсветка. Ну, можно не цалкам завязывать яе на всю систему, а параллельно яе ўключыць і, напрыклад, вентылятор ЦПУ і вось гэтыя 3 вентылятары ўнізе тэрмоўраты, яны могуць рабіць паасобку, а корпусныя, якія ішлі ў стоку, вось гэты і тыя 2 будуць рабіць ужо, ну, по сваёй схеме, там, дзе кнопкі, што я вам казаў. Тут меняецца асвятленне, колер. Ну, конечно, файно. Можно зрабіць так, можно зрабіць так. Ну, это уже по жаданию Раймунда. Ну, режимы там всякие, бачите. Переливы. Пульсации. Вельмі шмат режиму, там в мануале можно почитать. Ну, не так. Пригожий тримався комп'ютер. Хоч він такий компромісний, чорний з білим, ну, але, по-моєму, виглядає в будь-якому випадку стильово. А коли ще зробити, наприклад, там цілком білою підсвітлення, то зовсім буде шиковно. Ось так, ось так. Пленки ще я со шкла не знімав, тому яны будуть мутні, це вже сам Раймунд зніме.
Ну, на гэтым усё. Жалезныя справы скончаны. Усім добраноч. До новых сустрэч.